Уявите себе такую ситуацию. Другий день веселья, я прачнуўся, трэба ехаць яшчэ, далей весяліцца. Открываю шафу, а там няма майго весельнага шлюбнага костюма на другі дзень веселья. З'явіўся сяржук сыс у маім весельным костюме с адпатканнем. Уся спина у белой вапни. Кажа, ну цалаваўся дзесьці ў пад'езде. Давно-давно, это было так само зимой, на узмежку, видать, 84-85 года, когда я только приехал в Гомель, и когда мы вырашили отзначить разом Новый год, мы тогда марили про Новую Беларусь и збирались працаваць на Новую Беларусь. Здаецца, не верим, что нечто может измениться, что, загадавший той же 84-85 год, когда мы шли по Гомелю, памятаешь, и кричали «Живе Беларусь!», и гомельцы отгукались нам «Живе», может быть, нават не ведаючи, что это значит. Может быть, во всем Гомеле только вот наша суполка и ведала, гэтыя словы, але тым не менш, гэтыя словы стали потым вядомымі всей Беларуси. И я думаю, что все-таки вот гэтыя часы такие незразумелые. Я думаю, может быть, вот как раз своего юбилею и почнуть канать. Если ходите в минулое, скажу, что есть такое предчувание. Боже мій, дрижу я і холону, мимовільно шарпаю щоку, раптом цар тою золоту корону скине і розтане в гущаку. Стрічі я шукатиму доскону, сумнів одмітаючи й нуду, і впильную золоту корону, мудрості змії таки дійду. Я концовку більш оптимістично дав. Дякую. А то я сумнівався. Это вот переклади 5 повістей Быкова, які пройшли літерально недавно в Києві, перекладі на українську мову. Хотів, щоб эта книжка у тебя була і натхняла тебе на доброе життя і на великую творчість. І коли він розказав про свої вірші і сказав, що буде випускати зборник, і попросив мене, чомусь він вибрав цю працю. Я не ведаю чому, і він запомнив її. І, звісно, мне так приємно і великий гонор, вот, що він обрав її на вокладку, тому що у нас зараз така модерновая поезія, любить поэты больше что-то такое абстрактное, тут реалистичная работа, цудовная, можно что и говорить, и думать. Я поглядел, что недарэмна эта книжка вышла, яку я так палохаўся і баяўся шмат гадоў. Шчыра ўдзячны всім, хто сюды прыйшоў, і тым, хто не патрапіў, але шаную то, што напісаў. Без вас, без того, без этих вачэй, без ваших вушэй, которые слухаюць, не варта было б не пісаць. «Сад вогненных сліўняў» – это вершы перажывання майго дзяцінства. У мяне ў бабулі быў стары вялікі сад, і там заўсёды поўзалі вогненныя змеі. Я не ведаў тады, што гэта. Потым уже разабраўся, як вырас, што это такія яшчаркі такого медзянага колеру, такі вогненна-медзянага. І успаміны дзяцінства, гэты жах дзяцінства, якіх баяўся ў той сад, хадзіць за гэтых істотаў, такіх незразумелых мне, і зрадзіўся гэты верш. Залаты вінок цыбулі, сохне пад паветкай, адзічэлы сад бабулін, бэры, дранеткі. Ціха ў прыцені якая, тоіць лес крапіўны, тут маланкамі вільгаюць вогненные сліўні. Гэтак хочацца да жыта, што шуміць пад бокам, там валошкамі расшыты поле, ды аблокі, заблукаць да ночы ў хвалях спелага калосся, каб русалкі казыталі ільняным валоссем, слухаць конікавы цытры, стаць павек палонным не вачэй чароўна хітрых, а віроў зялёных. Б'ецца яблыкамі ліпень, ап'яняе мята, а русалка ў жыце ўсхліпне у чаканні свята. Як салодка, аж да болю чуць усхліпы тыя. Я прашу, пусціце ў поле сліўні вартавыя. Жах бярэ, што пад нагамі танцы сліўняў палкіх, што на раніцы лугамі росы п'юць русалкі. Залаты вінок цыбулі, сонцава сурвета. Больш няма маёй бабулі і валошак лета.